Што гэта робіцца? Ідзі. Стаў сюды. Стаў сюды, месца. Адыдзіце! Вось так. Граніту! Давай. Стаў! Стаў, калот! Парфён, падыдзі. Стаў, Вера, далей. Слухай сюды! Палку дай! Параська! Параська, стаў сюды. Адыдзіце, ну адыдзіце вы! Куды ты лезеш? Параська, вось сюды стаў. Вось сюды. Пачакай! А тут стаў! Граница! Дайце прайсці! Граница! Я тут, вот! Вот твая! Стаў Вот сюды! ты круцішся, табе вот Кузьма! Кузьма, ходи! Вот это, вот твое! Так. Пачакай! Левай далей! Крокамі Чый надзел гэты? Палага! Сахвей! А? Палага! Палага твая! Чатыры! Мешонак яшчэ адзін! Раз, Яшчэ адзін! Вось так! два. О, Стаў тут! мелішонак! Ой, что это вы так поздно, дядька Антон? Праспаў! А ты чаго? Дык да Ганны Карпілавай бегала, Зазыба пасылаў. Ясна. Але нешта не пайшла яна. А ты дужа пра Ганну не клапаціся. Ну і прынесці могуць, калі трэба будзе. Што вы кажаце, дядька Антон? Многа ёй наносілі? А ты быццам усё ведаеш. Мы з бабамі збіраліся сёння ў Яшніцу ісці. Там лагер ваеннапалонных. Можа, і наш хто там. Ой. А Зазыба падняў раптам людзей. А я вось праспаў і не ведаў, што ўсё падубішся, падаліся. Роза! Сюды ідзі! Чаго? Ты што, забыўся, пра што ўчора гаварылі? Калгас захаваць. Да калгаснікі самі вырашылі. Ага, глядзі, наракай пасля на сябе. Хадзем, пагаварыць трэба. Вот усё табе мала і мала. Вот Табе ж навошта нарэзалі табе як столькі лесу. адной, га? І дзеці, А мне? Адчапіся! Ну навошта табе столькі адной, га? Ай! Куды вы? Дзеткі, не бяжыце, там страляюць! Вядома, чаго ў цябе на душы кошкі шкрабуць. Як жа? Пачалі раптам разбураць тое, што з тваёй дапамогай рабілася назаўсёды. Калгас раскідаюць. Эх, Зазыба. Думаеш, у аднаго цябе на душы так? Памыляешся. Маё вока бачыць далёка. Рады верамейкаўцы, што назад сваё бяруць. Здаецца, пажылі ў калгасе. Паспыталі раю. Цяпер вунь зноў у пекла спяшаюцца. У кожным галаве сваё зазыба. Ты от на праўленні казаў, што Сколько ведаю, што я гаварыў на праўленні. Каб я ды не дазнаўся? Хіба што. Ай. Помніш? Тьфу. Ты гразіўся мне, калі мы ехалі з мястэчка, што, маўляў, сам па сваёй ахвоце ў пятлю лезу. А ты? Думаеш, па табе асіна не плача? Раз такія пратаколы асмельваешся пісаць. Значит, нам обоим петли не миновать. Ну, гэта ж як выйдзе. Як той казаў, бабка на двох варажыла. На карты? А што? А тое, што ты дрэнны гулёк на картах. Ха, мы яшчэ паглядзім, што Гуфельду адкажаш. Чаму калгас распусціў? А я табе казаў, не чапай, не чапай! Але ж можна і так. Нічога ты мне не гаварыў. А распараджэнне ад каменданта твайго я не получаў. Значыць, адмаўляешся? Адмаўляюся. Ну што ж, пабачым. Не адна моя ахвота была зрабіць гэтак з калгасам. Ты ж сам ведаеш. Збіралася праўленне, на ім рашалі. Так што. Ага. Ну ладно, зазыба. Паглядзім, паглядзім. Ой, не зайздрошчу я табе. Ах. І што ж ты сабе думаў, га? Эх, Што сталася? ды Варахім аленя ўкакошыў. Навошта? А хто ж яго ведае? Маленький мой, хороший. Ешь. Не бойся. Хороший. Маленький. Не бойся. Рахім аленя кокнуў. Ды не аленя, быць то лася, бо ў аленя яно вот. Немцы! Achtung, alles nach links. Пан афіцэр, гэта вам ад нас прэзент, падарунак доблеснай германскай арміі ад народа. Мікіта, хадзі сюды. Чаго? Растлумач пану афіцэру. Ну, ён, па-вашаму, ведае. А што тлумачыць? Ну, скажы, што гэта прэзент доблеснай германскай арміі ад нас. Мы спецыяльна забілі лася. Варум, як ты таго, варум. Боже, як жа гэта, варум. Вас-вас? Вас, вас, вас! Treibt das Armatier in den Wald. Вы яшчэ мяне папомніце! Далажу каменданту, ён вас пад зямлёй знойдзе! Вы яшчэ адкажаце за ўсё! Дык нет, Антона, яшчэ паглядзець трэба. Ты бачыў, колькі я у гэтага, ну, который вас з Мікітам аддзелаваў? Ну, нашыўкі залатыя ды серебряные, аж блішчыць весь. Як та посудина. Дык ты што думаеш, ён меншы начальнік, чым той камендант? Ай! А мне ўжо, як ты таго, палкі не паказвай. Я адразу бачу, што к чаму. Гавару, это я з ім па-іхняму. Чую, недовольны немец. Прыщики на твары ў яго аж гараць. Вось-вось лупцаваць пачне. Ну, я это крутануўся, як ты таго, вывернуўся. Не так трошкі, а то ўсё па махноўцу, па махноўцу. Якому махноўцу? Животовчик боюся, што махне, служыў. Шкада толькі малога. Прападзе задарма. Гэта трэба аднекуль прыйсці і трапіць на вочы Рахіму. А яму як з гуся вада. Гарбатага да сцяны не прыслоніш. Правільна, Дзяніс. Дак, кажаш, свой свайго не пазнаў. Ну, як у той старой байцы. Во-во. А што? Будзе Антон скардзіцца каменданту? Яшчэ чаго, не такі ён дурань. Ды і я так думаю, што не такі. Los, los, los! Варушыся, варушыся! Ну, каму кажу, хутчэй! Хутчэй, кажу! Варушыся! Хутчэй! Дзяніс, конь іхні прыбег з вёскі. Ну і што? Як што? Можа, хто з нашых немцаў прыстукнуў? Глупства. Нашы ўсе былі тут. А ў цябе ўжо і паджылкі трымцяць. Не спадзяешся на сабрука. На каго? На животовчика? Ага. Вот што я табе скажу. Трэба глядзець, Парфён, каб не прымусілі нас кроіць дзіравыя порткі. Так. Жвавей! Хутчэй! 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 Весялей! Варушыся! Варушыся! Бягом! Каму кажу, бягом! Бягом! У вашай вёсцы знік наш салдат. Папярэджваю, калі праз 10 хвілін салдат не будзе знойдзены, адказваць будзеце ўсе вы. Калі праз 10 хвілін салдата знойдуць забітага, адказваць таксама будзеце ўсе вы. Але ў гэтым выпадку вы павінны будзеце назваць забойцу. Іначай расстраляем усіх. Хто староста? У вёсцы няма яшчэ старасты. Чаму? Выдатна. Пан паліцэйскі, хто з вашых людзей заставаўся ў вёсцы? Не ведаю. Даведайцеся і далажыце. Ага. Каго не было ў Падубішчы? Дакладней, хто заставаўся ў вёсцы. Хто заставаўся ў вёсцы? Быццам бы нікога, нашы ўсе ў Падубішча хадзілі. Антон, ты ж бачыў, мужыкі ўсе былі на раздзеле. А бабы, ну так бабы, следовательно, у разлік не ідуць? Як ты таго? Да не могли наши бабы забить человека. Это ж не певень. Ну, правда, что Ай! 10 хвілін. 10. Ага. Каго не было ў Падубішчы? Дакладней, хто заставаўся ў вёсцы? Ну? Ну? Скажы! Вядуць. Глядзі, глядзі. Bewegung. Halt, hier an der Wand stehen bleiben. So, du Sau. Отгоните натовп. Панове полицейские, отгоните гэтых далей. Отойди! Отойди! Отойди, я сказал! Хто ведае гэтага чалавека? Не ведаеце? А я вам скажу. Гэта перапрануты чырвонаармеец. Вы хавалі яго ў вашай вёсцы. Ён забіў нашага салдата. Па закону ваеннага часу вы ўсе адказваеце за забойства. Мы ўсе ведаем гэтага чалавека. Конечно, ведаем. Ведаем, ведаем. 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 Я знаю. Ніякі ён не чырвонаармеец. Это Тима. Ён не в сабе. Разумееце? Што значыць не ў сабе? Хворы ён. Больны. Чым? Ну, на галаву хворы. Ідыёт? Так, дурны. Ідзі станавіся побач з гэтым вашым ідыётам. Anlegen! Wir haben den vermissten Soldaten gefunden. Er ist tot. Dort, im Dorfbrunnen. Gewehr ab. Gewehr ab! Abteilung! Пан офіцер, витягуючи бодню з колодежу, тутейші люди тримають руками шост і підтягують його до себе. Бо на апошнім вянку шост моцно тузається до другой стенки. І не кожны чалавек, што не ведае гэтай хітрасці, можа встояць на ногах. Вось і ваш солдат таксама не ўстояў на ногах. Калі яго тузанула, ён упаў галавою вниз. Ойча наш, каторы ёсць на нябёсах, хай свяціцца імя Тваё, хай прыйдзе ўладарства Тваё. Хай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш штодзённы дай нам сёння. І даруй нам даўгі нашы, як і мы даруем даўжніком нашым. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад нячысціка. Тваё ёсць уладарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа. Цяпер і заўсёды. Моліцца. Відаць, думае, што Усявышні яго выбера. Яму явіць сваю літасць. Кажуць, што на вайне гінуць самыя лепшыя людзі. А я жыву і жыву. Значыць, не лепшы. Шкадуеш, што жывеш? Не, гэта я так, к слову. Але з гэтай вайны мала шансаў выйсці жывым. І меркаваць пра нас, мёртвых, будуць потым тыя, хто ўцалее. Скажы яшчэ што. Так яно па логіцы выходзіць. Калі сапраўды гінуць лепшыя, значыць, меркаваць аб іх будуць горшыя. Выходзіць так. Ну, а калі застанемся жыць? Таксама радасці мала. Сярод нармальных людзей ды быць ненармальным. Для большасці з нас месца будзе ці ў інвалідных дамах, ці ў псіхічных бальніцах. Бо к таму часу, як вытурым немцаў, амаль кожнага двойчы памылкова пахаваюць, двойчы таксама памылкова да сценкі паставяць. Словам, не будзе канца гэтым памылкам. Дзе ўжо захаваць сябе нармальным чалавекам у гэтакай калатэчы? Не журыся. Пераможам. Помнікі паставяць. І жывым, і мёртвым. І лепшым, і горшым. Вось-вось. І лепшым, і горшым. Слухаю цябе і думаю, нешчадны ты чалавек. І да сябе, і да другіх. Наадварот. Апошнім часам я падабрэў. Гэта раней, у пачатку вайны, зусім шалёны быў. А цяпер, як нагледзеўся на ўсё гэта, душой адпусціўся. Лягчэй жыць стала. Аказваецца, вялікая справа зразумець аднойчы, што горш за смерць для чалавека нічога няма. І не будзе. Разыдзіся! Пятроў! Да капітана! Першы взвод да мяне! Чаму цяпер раптам радавы? Ты ж служыў у міліцыі, як я зразумеў з нашай папярэдняй размовы. Насіў два кубары. Самі ж ведаеце, наркаматаўскія званні не адпавядаюць агульнавайсковым. Мае кубікі ледзь дасягалі трохкутнікаў сержанта. Ды і не збіраўся доўга служыць. Прызываўся ж па ўсеагульнаму, па указу 39-го. Значыць, не захацеў насіць трохкутнікі. Спадзяваўся зноў кубары начапіць. Не так спадзяваўся, проста не збіраўся ваяваць. Многа хто не збіраўся. Я вось. Нават не паспеў пераадзецца. Ладно, давай яшчэ раз удакладнім. Дзе адстаў ад сваіх? Па якой прычыне? Усё-такі я здзіўляюся, чаму дасюль радавы? Я ўжо казаў, не збіраўся доўга служыць. Ну, гэта ў мірны час. А цяпер? А цяпер не да званняў. Ваюю. Ваюеш. А тут камандных кадраў не хапае. Каму, як не табе, узводам ці нават ротай камандаваць. Якая адукацыя? Сем класаў. Ну вось. У другіх добра, калі царкоўна-прыходская. Не, мы табе не дазволім доўга ў дэзерцірах хадзіць. Які ж я дэзерцір? Сорам, таварыш Пакеевіч, сорам. Я напісаў паперу суправаджальную. Пойдзеш у Ваўчынец. Туды нядаўна пайшла сфарміраваная рота. Якраз патрэбішся. А ў далейшым, калі нічога не здарыцца, май на ўвазе. У нас у аддзеле таксама рабацёнкі хапае. Мне трэба шукаць свой полк. Я павінен далажыць, што мы з Саладзілам заданне выканалі. Рабі так, як загадана. Дзе твой Халадзілаў? Чакае на двары, каб зайсці сюды. Яго тут толькі не хапала. Не, таварыш Шпакевіч. Бяры свайго падначаленага і тупай. Чырвонаармеец Шпакевіч па вашаму загаду прыбыў. Таварышы хочуць паслухаць, як вы выходзілі з акружэння сюды. Апішыце маршрут. Розныя там дробязі. Адным словам, паспрабуйце выкласці ўсё так, як мне, толькі яшчэ падрабязней. Карту читать умеете? Так точно. Подойдите ближе. Покажите, як вы сюда шли, откуль. Дазвольце. Вось тут быў спалены апошні мост. Адтуль мы ўтрох, я, Чубар і Халадзілаў, выйшлі вось сюды. У вас там знаёмыя засталіся? Не. Вы ж з кімсьці сустракаліся, дзесьці начавалі. Такія знаёмыя засталіся? Ну, такія былі, вядома. Хлеба ў людзей даводзілася прасіць, начлегу. Але ж гэта так. Як кажуць, паеў, паспаў, да і дзякуй на тым. Добра. А гэты самы, з которым вы выходзілі сюды? Чубар. Чубар. Ён дзе цяпер? Напэўна, Журэнчык. Там, кажуць, апалчэнне збіраецца. Ён з якой вёскі? Дакладна не помню. Але недзе блізка ад Белай Гліны. Кім ён там працаваў? Старшыней калгаса. А Халадзілаў забіты. Ужо тут. Бомбаю. Ясно. Скажите, а вы б не хотели снова прогуляться по тых стежках-дорожках? Як гэта? Звычайна. Паўтарыць той жа самы маршрут, але ў адваротным напрамку. Адзін? Не. Вялікая група? Даведаецеся. Цяпер ад вас патрэбны толькі адказ. Згодны ці не згодны? Таварышы за вас ручаюцца. Загадать мы вам не можем, не маем права. Не той выпадок. Не можем. Добра. Угаварылі. Значыць, згода. Так точно. Ну што ж, я рады. Тое, што вы зараз пачуеце, пакуль сакрэт. Сёння ноччу на той бок фронту, у тыл да немцаў, са спецыяльным заданнем ідзе партызанскі атрад. Вы пойдзеце правадніком. Ясна? Так точно. Тады адпачывайце, рыхтуйцеся. Слухаюся. Дзяніс, чаго ты? Пить хочу. Ой, я подумала. Спи. І што ты адзеўся? Вада ж у хаце ёсць, вон вядро на ўслоне. Здаецца, на двор хтосьці зайшоў. Можа, карова з пуні выйшла. Можа, я забылася зачыніць. Можа, і карова. Чаму ж ты не пастукаўся? Баяўся вас будзіць. Як мама? Нічога, жывая. Я чую, нехта зайшоў з гарода. У двор дай дома зерно. Адкуль ты, сынку? Потым, бацька. Потым. Ну, як вы тут? Сам убачыш. Вайна вот. Так. Вайна. Хадзем у хату. Хадзем да маці. Пачакай. Пасядзім трохі. Маці ж чакае. Не спіць хіба? Прачнулася, як абходзіў. Ага, тады пойдзем. Дзіцятка ты маё. Адкуль жа ж ты, адкуль? А крывіначка ты мая родная. Дочка мая. Ой, а я ж цябе ў сне бачыла. Сыночак, дачакалася, прыйшоў, прыйшоў. Сціхні, матка, сціхні. Ты вось што скажы мне, сынку. Будзем хавацца з тваім прыходам ад людзей ці не? Можа, вокны трэба занавесіць? Што ўжо тут хавацца? Ну, глядзі, сынку. Ну, глядзі. Дык я во бацьку хацела сон расказаць. А цяпер ты тут. Дык я табе раскажу. Бачу, значыць, я. Матка наша самая адгадчыца сноў цяпер, нават нікуды не ходзіць, усё сама разгадвае. Адзін раз да галаву была адурыла. Крычала нейкая курыца пеўнем да яго. Это не сон. Не сон, а прикмета такая. И не к тому курыца пела. Я сказала, что будзе нешта. Ты б лепей сабрала на стол, старая. А то мы сына ўсё байкамі кормім, як таго салаўя. А дзіцятка ты маё. А дзіцятка ты маё. Можа, ты і галодны. Можа, ты естачкі хочаш, а я табе галаву тлумлю. Сядай. Не трэба. Не трэба, я не галодны. Так. Я праўду кажу. Мяне ў Белай Гліне цётка адна накарміла. Хлеба вынесла вялікі акраец. Так, можа, малачка? Малачка давай. А то хлеб нейкі ацеслы быў, аж нутро пячэ. І ваду, здаецца, піў з беседзі, а ўсё пячэ. Да гэта не хлеб вінаваты. Жывот твой вінаваты. У страўніку штосьці парушана. Можа, і так. Не на курорце ж столькі гадоў быў. Нічога. Пажывеш з намі, маці цябе адпоіць малаком, пройдзе твая печая. І ліхаманка усякая пройдзе, калі завялася дзе. Ну, во. Малачка напіўся, а цяпер можна спаць, калі есці не хочаш. Я пасцялю табе. Не, і спаць мне не хочацца. А дзіцятка ж ты маё. Ноч жа вунь у вокнах стаіць. Я цэлы дзень спаў, мама. І так колькі часу. Удзень ляжыш, зашыўшыся ў кусты, а ноччу тупаеш. Ну што ж, папаўночнічаем, ага. Яно і праўда, які зараз сон. Можа, вокны завесіць коўдрамі? Я Як зараз. хочаце. Урэшце светамаскіроўка не пашкодзіць. Немцы. Вёсцы. Ёсць? Няма. Мама, да ты сядай. Ты таксама, бацька, не стой дарэмна. А то вы нешта як з чужым сёння са мной. Адкуль ты ішоў? З-пад Мінска. З-пад самага? Ад Смалявіч. Там якраз адзін добры чалавек адпусціў мяне. Што гэта быў за добры чалавек, што адпусціў цябе? Ну, канвойны. Значыць, ты не па чыстай прыйшоў. Не. Нічога. Нічога. Нічога, сынок. Развідне. Лазню напалім. Папарышся. Нічога. А навошта чакаць? Чаго чакаць? Во цяпер лазняй займуся. Усё роўна ж не спім. Значыць, ты рашыў дамоў вярнуцца. Дамоў. А чаму ў Чырвоную армію не пайшоў? Ай, хто б мяне ўзяў? Як гэта, хто ўзяў? А так. Не паспеў бы я заікнуцца ў ваенкамаце, што з турмы. Ды па якім артыкуле сядзеў, не толькі што разбірацца, размаўляць не сталі б. Паставілі б да сценкі, і ўсё. Непакоіць мяне, што ты не па чыстай вярнуўся. Фармальна пад чыстай. Тэрмін мой выйшаў. Тады ў чым справа? Справа ў тым, бацька, што пад чыстай адтуль нікога не выпускалі. Давалі новы тэрмін. Ну, а табе новы далі? Не паспелі. А што на судзе гаварылі? Гаварылі на следстве. А на суде было проста. Прывялі ў залу. Старшыня спецкалегіі зачытаў прыгаворы на этап. Я тады адразу пацікавіўся, дык мне сказалі, што ты адбываеш тэрмін па 72 статці. Растлумачанне. Што гэта такое? У 72 шмат параграфаў. Мяне судзілі за контррэвалюцыйную прапаганду. Ясна, ну а правіннасць якая? Хіба не памятаеш, як тады было? Абы данос на каго паступіў. Што, на цябе таксама быў? Мы прафесара свайго ўшаноўвалі. Дзень нараджэння яго. Сабраліся былыя студэнты. А на вечарынку зачасаўся хлопчык адзін. Светленькі такі, чысценькі. Пляменнік асістэнта нашага прафесара. Вось ён і нашайбаваў на нас. Дарэмшчыну. Справа ў тым, што калі ў кампанію прыходзіць чалавек, бачыш, я не кажу, што нягоднік, нават больш. Дык вось, калі ў кампанію адукаваных людзей прыходзіць чалавек, які толькі скончыў у вёсцы семігодку, можаш уявіць сабе, чым здалася яму наша размова. Вось ён і выклаў усё, па свайму разуменню, палічыўшы сябе большым патрыётам, чым кожны з нас. Няўжо следства не магло разабрацца? Ты, бацька, як следчы мой. Той таксама ўсё сумняваўся. Няўжо нічога такога між сабой не гаварылі? Як на споведзі. Нічога падобнага. Не хвалюйся. Я ўжо даўно не хвалююся. У душы ў мяне горка. І горача чышае чалавека. Чым? Гаркатою сваёй. Нешта я за многа. Нічога, ўсё мінецца. Толькі з вызваленнем тваім не так выйшла. Я таму пра армію загаварыў, гэта лепшы выхад з твайго становішча быў бы. Думаеш, я сам не разумею, у якую пастку трапіў. Нічога. Абыдзецца. Толькі б за табой нічога не было. Што за мной магло быць? Ці ж я ад цябе хаваўся б? Сын. Нічога. Нічога. Всё. Ну, а цяпер давайте на меляшонка загадаем. Жывы твой меляшонак. Жывы. Праўда, Сахвейка. Жывы ён. Не кажы ты. А ці праўда это, што баба адна з гончы взяла прымака з лагера? А няўжо ж взяла? А што яна, удава была ці я? А я про это не пыталася. Кажуць, узяла ды взяла. Ну, можа, удава, дык. А вось ты б з намі пайшла да канца ў Яшніцу. Якраз нічога з тваёй маці не зробіцца ў трасціне. Ну, захварэла. Дык з такой далечыні дачку клікаць. Не-не, матку я не магу кінуць. Ой, это ж калі тое было, калі яна захварэла, здаецца, ці не ў тым месяцы. У тым, але ведаеш, старыя яны доўга хварэюць, а матку трэба праведаць. Ну так, калі ёсць за кім. Дык нас жа толькі дзве, сястра старэйшая ды я. Ну, няхай сястра і глядзела б. Ай, ну мне ж таксама сэрца не на месцы. Ну, то як хочаш. А то ж, удовам таксама трэба пожню касіць. Нездарма ж пяюць. На поле удоўчыным сабраліся работнічкі. Мядзведь карчом арэць! Воўк барануе! Ну цябе! Ну я ёй эту пожню, так яшчэ стары жмейда пакосіць. А вот нашых хто касіць будзе? Ну не такі ён ужо касец, як вам думаецца. Ой! Да ты яго не вельмі шкадуй, свайго жмейду. У іхнім раду мала каму адной жонкі хапала. І этот Аляксей чамусь рана памёр. Ну хто это ў іх такі жанаты, перажанаты быў? Ой, бо ты не ведаеш. Я не ведаю. А папытайся ў баб, яны раскажуць. Чаго пытацца, раз пачала сама гавары. І скажу. Гавары. І скажу. А дядька нябожчыка твайго не паспеў адну на кладзішча занесці, як у гончу па другую паехаў. А на заўтра яшчэ і хваліцца стаў. Пажыву цяпер з маладой жонкаю, дык пажыву. А то, кажа, і смаку таго жанатага не знаў дасюль. Тьфу, ты пра што? Амаль канае, а зелля хапае. Дзе тама? Уладзімір зямлі пад сабой не чуе ад радасці. Засланіў вам свет, Уладзімір. А калі малады, ты моцны. Ну і што? А? Вось свёкар мой. Ну і што? А навошта твайму свёкру другая? А? Калі ўдавелая нявестка ў доме. Баба, да вы што? Думаеш, людзі не чуюць, не бачаць? Да вы што? Ты цяпер і матку ідзеш правіць. А чаму ж ты зусім да яе не ідзеш? Што цябе ў Верамейках трымае? Дзеці? Дык няма іх у цябе, дзяцей! Вось вы пра што? Баба! Нездарма кажуць, вушы завянуць у таго, хто падслухае бабскую гаворку. А і што сказаць? Што это вы сёння то здурэлі? Ці гаварыць няма пра што? Ну так бачыш, вот галодная куме. Ідзяце сабе на добрую справу, дык і ідзіце, а то і праўда можна падумаць. А, смеху. Знайшлі каму пазайздросціць, накінуліся на бедную удаву. Ну, добра, сама пачынала гаворку, а мы цяпер вінаватыя. Это ж ёй нечага зарупіла прымака взяць. А чаму б ёй на самай справе не пацікавіцца, а? Паслухай, а ці праўда, што удава тая баба з Гончы, што мужыка сабе ўзяла, а? Удава, удава. Жонка лесніка, што наскочыў пазалетась на лыжах на нечае ружо ў прудзішчы. Цэліў звера, а трапіўся чалавек. А, у змяюкі праклятыя. Ну, бабы, ну, бабы. Куды гэта? На Кудыкіну гару. Значыць, на Кудыкіну гару. Ага. А чые будзеце? Свае. Ну дак вось што свае. Пакуль не прызнаецеся, далей не пушчу. Я зараз табе так не пушчу, што мазгі збіраць давядзецца. А я і так ведаю, чые вы. У мяне самога ў Верамейках радня. Ах, дык што ж ты? Раднёй лічышся, а палохаеш. А гэта я так, для парадку, Ай, службу для нясу. парадку. Пошли, бабы. Ты что, паскуда? А я цябе даўно прыкмеціў. Паглядзім, якая ты смелая. Ці будзеш мазгі выбіваць. Ну? Адыдзі. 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 А ну отдай, стерва! Ну, ты! Сыдзі з дарогі! Гад! Я Я цябе яшчэ перастрэну, паскудніца! Пацалуй ты мне. Не тут, дык у Верамейках адшукаю! Ой, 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 бабы, забьют там палагодну, дали бог забьют. Ну что же у ее было такое, что не захотела отдать яна? А і праўда, добра, калі хоць з каром не на то, можа, адны гуркі на сеннікі. А мы уже думали. Ой, ой, ой. Ой. Ну што, бабы, давайце падумаем, як нам далей ісці. Мы ж дамовіліся. Пойдзем спярша на Капічы, а потым на Батаева. Ды я не пра это. А пра што? Ці варта нам наогул ісці ў тую Яшніцу? Як это? Дык нам самім на зуб няма чаго пакласці. Не тое, што мужыка накарміць ці даць за яго выкуп. Ой, Дуня праўду кажа. А я пайду. А я пайду хоць без нічога. А раптам Андрэй там. Да хоць пагляжу на яго, буду ведаць, што жывы, што не забіты. Тады зноў прыйду. Вы сабе як хочаце, а я пайду. Ой, ой, бабы, мне ж свякруха торбу напакавала. Здаецца, усяго там было, усе леташнія і сёлетнія прыпасы дала. Нават слой груздоў не пашкадавала. О, балююць цяпер паразіты. Ой, бабоньки, ой, ой, ай, ой, ой, ёсць. Што? Добра, што пра залатыя пяцёркі не здагадаліся. А, боже. Ой, бабы, я ж іх пад цыцкі схавала колісь, маці на пасаг дала. Ну, оказывается, у некоторых и золото есть. А, я-то міліцыянеры не ведалі, каго на вочыпі ў калодзежы пускаць. Трэба было адразу за вашых брацца. А яны майго дзеда ў халодную ваду пасадзілі. Але не дарэмна ж. А ты адкуль ведаеш? Ды таксама ж расказвалі. Ці мала чаго нагавораць, а ты толькі языком мянціць будзеш. Тихо, тихо вы, бабы. А то договоритесь, что одна перед одной заголите. Всего у вас хапало, всего вам шкода. А мне вот своего так ніяк не шкода. Хоть и не отдала, бо нема тут ничего такого, каб шкодовать. Одно сало и то и без хлеба. Так теперь будем есть. Не понесу ж я у яшницу, коли все голодные. Небось, сами з рук вырвете. Ходим. Ой, ходим. Пошли. Du meine Süße. Hey, bleib mir. Ein Pracht! Oh. Люди! Юдин! Юдин! Ah, sowas! Na komm! Judin! Един! Бабы, да что это мы стоим тут-то? Я наш там! Эх вы, бабы! Дуня! Дуня! А ну пусти, пусти! Роза бессоромная такая! Мы тебе там чакаем, а ты тута! Ну что вы чапляецеся да яе? Ёй ісці трэба, вунь бабы чакаюць, а вы затрымліваеце. Што яны выдумляюць? Якая же я яўрэйка? Ну скажы ты ім. А то да цёмнага трымаць будуць і не адпусцяць. Добра скажу. А ты пакуль гаварыць, тлумачыць буду, бяжы хутчэй. Як я? Бяжы да баб хуценька і ўсё. Пан офіцер, Роза не Юда. Роза не яўрэйка. Яна наша, з нашай вёскі, беларуска, мы ўсе разам, разумееце? Яна не Юда! На Юдин! Ох ты! Zeige mir gleich, was das heißt! So! Na? Jetzt bist du dran! Ah, na? So! Ah. Das nehmen! Komm doch! So! Na. Komm so! Што ж гэта ты робіш, дзеўка? Уцякай адсюль, пакуль не позна. Чуеш, уцякай. Сюды. Aufgesessen! Schneller! Schneller! Na, wo ist sie? Auf! Nein. Sie ist nicht da! Weg mit euch! Jungs, aufgesessen! Во нарабілі клопату, дык нарабілі. Ну, Дуню яны павезлі. А дзе ж Роза? Так можа і Розу павезлі з сабой. А хто іх ведае? Можа, і павезлі. Дык чаму тады немцы ўзбегаліся? Во й нас сюды загналі. Значыць, Розу шукалі? Аксюта праўду кажа, ей-бо, Розу яны шукалі. А можа, збегла. Е так каб хоць з нармальнымі людзьмі справу мець, а то ж немцы. Што яны табе скажуць на сваёй мове? Ды і што ты ім у адказ можаш сказаць? Толькі і чуеш: гер, гер, гер. Што цяпер рабіць? Ну, будзем блукаць па мястэчку, вінаватых шукаць, а што потым? Не. Зараз мы во пойдзем да таго лагера, пашукаем сваіх, а пасля ўжо прыкідваць будзем, што да чаго. Хадзі.